День добрый, шановное панство! Знаёмтеся, город Светлагорск, центр Светлагорскага района. А знаходится гэты город у Гомельской области. Былое Великое княство Литовское, а сёння Республика Беларусь. Ну так что, пожалуйста, панство, заглянем у гэты, як кажуць, молоды город на земли старожитной. Наперед! Вось некаторые, паважанае панство, думаюць, што горад Светлагорск быў заснаваны за савецкім часам на пустым месцы. Але гэта, паважанае панство, няпраўда. У 1961 годзе указам Президиума Верховного Совета БССР поселок Шатилки быў перайменаваны у город Светлагорск. Заўважце, перайменаваны, а не заснаваны. Вось тут было старажытнае паселішча Шатилки са сваёй цікавай і магутнай гісторыяй. За савецкім часам, паважанае панство, шмат дзе перайменоўвалі розныя паселішчы, але ўскрозь да гісторыі гэтых паселішч ставіліся па-рознаму. Вось, напрыклад, перайменавалі горад Петербург у Ленінград, але не перакрэслілі яго гісторыю. Не забыліся ні пра Петра I, ні пра Кацярыну II. А вось калі на Беларусі перайменоўвалі старажытнае паселішча, давалі яму савецкую назову, то ўсю папярэднюю гісторыю гэтага паселішча знішчалі. Так вось, паважанае панство, знішчалі нашы векавыя традыцыі, знішчалі нашу гістарычную памяць, але шыла ў мяшку не ўтоіш. І, як казаў наш класік Кандрат Крапіва, каб сонца засланіць, вушэй асліных мала. Усё вяртаецца на кругі свае, наша гісторыя вяртаецца да нас. Мясціна, паважанае панство, гэта вельмі старажытная. І паселішча размясцілася якраз на беразе рэчкі Бярэзіна. І вось нашы навукоўцы беларускія даказалі тое, што людзі вось па Бярэзіне сюды прыплылі вельмі даўно. Вось там, дзе ад Бярэзіны адыходзіць халодны так званы канал на Светлагорскую ГЭС, знайшлі старажытнае паселішча. А на тым паселішчы розныя крэмні. І вось гэтыя крэмніны сказалі эпохі мезаліту. А гэта, паважанае панство, 7-5 тысячагоддзе яшчэ аж да нашай эры.
На старонкі пісьмовых крыніц, паважанае панство, вось гэтае паселішча патрапіла яшчэ аж у 16 стагоддзі. І жыў тут тады наш беларускі шляхціч Раман Шаціла. Вось ад прозвішча Шацілы і пайшла назва паселішча Шацілкі. Ці, як раней яшчэ пісалі Шацілавічы. Ну, а колішнія Шацілкі, Шацілавічы, сёння завуцца горадам Светлагорскам. Удзячныя нашчадкі ў Светлагорску на пачэсным месцы на галоўнай плошчы паставілі помнік Раману Шацілу. А вось так, паважанае панство, выглядаў у 16 стагоддзі беларус, ну, ці колись казалі, ліцвін. І не трэба беларусаў у лапці абуваць, бо вам кожны археолог скажа, што пры раскопках у беларусаў знойдзены менавіта скураны абутак. Нашы продкі хадзілі вось у ботах са шпорамі і пры шаблі на баку. Раман Шаціла, відаць, пасля сябе сына не пакінуў. Таму што вось у архівах нашых быў знойдзены прывілей за подпісам самога вось нашага караля Жыгімонта Аўгуста. Ён датуецца 15 чэрвеня 1560 годам. І вось у гэтым прывілеі гаворыцца, што востраў Шацілінскі, значыцца, на гары, на Горвальскім тракце, над рэчкай Бярэзінай пасля смерці папярэдняга, значыцца, уладара Рамана Шацілы перадаць шляхцічу Ждану Манкевічу у пажыццёвае карыстанне з абавязковым выкананнем вайсковай службы. Шляхцічы Манкевічы, яны паходзілі са старажытнага беларуска, ну, ці, як раней казалі, ліцвінскага роду, герба Любіч. І вось тут, у Шацілках, яны пражылі не адно стагоддзе. Ну, гэта былі такія шляхцічы, земляробы, воіны. Ну, нешта накшталт вось іспанскіх ідальго ці японскіх самураяў. Яны працавалі на зямлі і сваімі вось працоўнымі рукамі здабывалі сабе кавалак хлеба. А калі вораг падыходзіў да краіны, то яны гэтымі сваімі працоўнымі рукамі бралі зброю і ішлі абараняць бацькаўшчыну сваю, несці вайсковую службу. Пры шляхцічах Манкевічах Шацілкі былі такім непростым паселішчам. А вось дзе сёння праходзіць вуліца Савецкая, тут колись ішоў Горвальскі тракт. А Горваль гэта было ў нас вялікае такое мястэчка з замкам. Ну, сёння гэта вёска ў рэчыцкім раёне. Ну, дык вось калісьці тут, дзе Шацілкі, была мытня. Ну, нешта накшталт вось сённяшняга такога лагістычнага цэнтру. Во. Тут была сядзіба, значыцца, умацаваная. Ну, і калі вялі раскопкі тут, на старых Шацілках, то тут, значыць, пазнаходзілі вельмі шмат розных цікавых рэчаў. Тут былі знойдзены
Значыцца, кулі для пісталетаў, для ружжаў, нажы былі знойдзены, шмат люлек для палення тытуню, былі знойдзены шпоры для ботаў, манет розных шмат, ну і шмат розных упрыгожванняў. Артефакты, паважанае панства, якія былі знойдзены пры раскопках Шацілінскага вострава, сёння знаходзяцца вось тут, у краязнаўчым Светлагорскім музеі. Тут вельмі шмат розных такіх артефактаў. Ну і пра іх нам распавядзе супрацоўніца гэтага музея, якая, дарэчы, да ўсяго яшчэ і займаецца рэканструкцыяй старажытнага беларускага касцюма. Гэта Тацьяна Віктараўна Клімовіч. Калі ласка. Да найбольш цікавых знаходак, якія былі вынайдзены на Шацілінскім востраве, адносіцца завушніца, якая датуецца 7 стагоддзям нашай эры. Такія завушніцы насілі мужчыны высокага сацыяльнага ўзроўню шляхецкага паходжання. Такую ж завушніцу мы можам бачыць на карціне Ван Дейка «Карл Стюарт». І магчыма, што мода на такія гламурныя шляхецкія завушніцы ад нас, ад Беларусі, пайшла і да берагоў ракі Тэмзы, да саміх англійскіх каралёў. У 1650 годзе, паважанае панство, вось тут у Шацілках, значыцца, нашчадкамі бабруйскага старасты Пятра Трызны быў збудаваны святы касцёл. А пазней гэты касцёл быў падараваны езуітам. І тут у Шацілках быў, значыцца, місіянерскі пункт езуітаў. Ну, я вам хочу сказаць, што мясцовыя жыхары, яны заўсёды моцна трымаліся сваёй веры каталіцкай. А падчас шматлікіх войнаў касцёл неаднойчы быў знішчаны, але мясцовыя жыхары, мясцовыя каталікі заўсёды наноў адбудоўвалі сваю святыню. Падчас вайны 1812 года у чарговы раз вось Шацілкаўскі касцёл быў знішчаны. Але праз 6 гадоў, у 1818 годзе, шляхцічы Манкевічы сталі ініцыятарамі будаўніцтва тут новага касцёла. І той касцёл прастаяў аж да пачатку 20-го стагоддзя. Ну, але ён уже струхнеў, быў такі старенькі касцёльчык. І ў 1905 годзе вось з маёнтка Іленполь, сёння гэта межы горада, у касцёл на свята ўздвіжання прыехаў граф Балеслаў Тышкевіч. Вось, ну і пасля набажэнства ён, значыцца, сказаў прыхажанам, што касцёл гэты ўжо стары, ну і калі вы не супраць, то я дапамагу вам збудаваць тут новы касцёл. Балеслаў Тышкевіч даў лес на касцёл, шацілкаўскія мужыкі гэты лес спілавалі, прывезлі сюды. Тышкевіч наняў добрую брыгаду цесляроў, і ў 1906 годзе касцёл тут быў збудаваны. Новенькі, драўляны. Тышкевіч даў загад усталяваць у ім арган вельмі гучны. І арган, кажуць, быў такі, што калі на ім ігралі, то у суседніх хатах аж вокны дрыжэлі. Ну, а побач з касцёлам паставілі званіцу на 3 званы. Падчас Першай сусветнай вайны сюды ў касцёл прывозілі
загінувших солдат царской армии. И сюда приезжал православный батюшка, и они разом с ксяндзом отпевали тут загинувших. И тут на цвинтарыле костела их и ховали. Але коли пришли большевики, то они знищили и костел, и могилки Першей сусветной войны. А так само тут каля костела были знищены и скляпенні богатых шляхтичаў вось мясцовых, а так само тут были знищены надмагіллі вельмі прыгожыя з чорнага мармуру фундатараў касцёла Тышкевічаў. У 1936 годзе за советамі было прынята рашэнне касцёл зачыніць. Але вось мясцовыя каталікі яны сталі на абарону свайго касцёла. А за гэта іх абвінавацілі ў контррэвалюцыі, каго расстралялі, а каго адправілі на 10 і больш гадоў у савецкія концлагеры. Ну а касцёл па бярвенню разабралі, і з гэтага бярвення касцельнага збудавалі мясцовы клуб. Ну і ось расказваюць, калі касцёл разбіралі, то тут вось гуляла на пляцы два хлопчыкі, і бярвяно з касцёла сарвалася, і аднаго з хлопчыкаў забіла. І забіла хлопчыка менавіта таго чалавека, хто быў ініцыятарам знішчэння шацілаўскага касцёла. А стаяў той касцёл якраз вось тут, на гэтым самым месцы. І толькі ў 90-х годах мінулага стагоддзя у Светлагорску была адноўлена каталіцкая парафія і распачалі тут будаўніцтва на новым месцы новага мураванага касцёла. І ў 1997 годзе вось касцёл святы узнёс свае вежы да нябёс. І гэты касцёл, які колішні асвяцілі ў гонар святога крыжа. Шацілкі калісьці, паважанае панства, было чыста каталіцкім паселішчам. Тут жыла толькі адна шляхта. І вось калі пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай шацілкі ўвайшлі ў склад расійскай імперіі, то тут было 20 двароў чыншавай шляхты. Падчас паўстання Кастуся Каліноўска мясцовая шляхта, канешне, падтрымала паўстанцаў. Ну і пасля паразы паўстання у мясцовай шляхты зямлю адабралі і шацілкі зрабілі такім, казённым маёнткам. І гэты казённы маёнтак падаравалі, значыцца, за добрую службу ўжо расейскаму чыноўніку Акінфію Скалаву. На той час тут была вось на бярэзіне прыстань, карчма была. Ну і вось цікава, што ў 1894 годзе дачка гэтага Скалава Вольга, вось скончыўшы ў Петербургу педагагічныя курсы, вырашыла тут адкрыць школку для мясцовых дзетак. Калі пані Вольга збіралася адкрыць тут школу, то жылі тут толькі адны каталікі. Ну і каталікі вельмі насцярожана глядзелі на праваслаўную настаўніцу, але пазней ўсё ж пачалі пускаць сваіх дзетак да яе ў школу. Ну, але школку хутка расійскія ўлады закрылі, таму што яна была тайная. А тайныя ўсе зборы былі тады забаронены. Вольгу пачалі цягаць па розных судах. Ну, і яна звярнулася ў суседнюю вёску да праваслаўнага бацюшкі, каб гэтую школку зрабіць царкоўна-прыходскай. Але бацюшка сказаў, што ваша школка каталіцкая, і мы яе сабе ўзяць не можам, таму што гэта супярэчыць нашым інструкцыям. Ну, пані Вольгу ў турму не пасадзілі, але школку адкрыць тут у Шацілках яна так і не змагла. Першы праваслаўны храм у Светлагорску з'явіўся толькі напрыканцы мінулага стагоддзя. Гэта вось гэтая Петрапаўлаўская царква. Ну а на сённяшні дзень у Светлагорску два праваслаўныя храмы: Петрапаўлаўская царква і храм Преабражэння Гасподня.
У 20-е гады мінулага стагоддзя тут на базе вясковай кузні мясцовыя жыхары, значыцца, адкрылі артель чырвоны суднабудаўнік. І гэтая артель ператварылася пазней у суднабудаўнічую верфь. Тут, паважанае панства, значыцца, будавалі баржы, дэбаркадары. Вось бы аднавіць гэты водны шлях. А то у нас як такі лета, дык нашы беларускія турысты там томяцца ў гэтых даламаных аўтобусіках па двое-трое сутак, дабіраючыся да Чорнага мора, каб там трошки паляжаць, адпачыць. А так бы тут вось на прыстане селі на параходзік у Дняпро і з песняю у Чорнае мора, з ветерком, цуд, прыгожа. Эх, каб аднавіць той шлях, дык быў бы цуд, ды і годзе. Вось такі, паважанае панства, ёсць у нас на Беларусі горад Светлагорск, малады горад на старажытнай зямлі Шацілаўскай. І вось сёння ідуць спрэчкі пра тое, ці трэба вось нам перайменоўваць гэтыя савецкія назовы. Мне здаецца, што не трэба нічога перайменоўваць. Нам проста трэба вярнуць нашыя спрадвечныя назовы. І ўсё будзе добра. Поспехаў вам і ўсё самага найлепшага. Да пабачэння!